Sveiki, draugai lietuviai! Su jumis Mariana. Aš esu iš Baltarusijos Minsko. Jau 3,5 metų gyvenu Vilniuje. Man labai patinka gyventi Vilniuje. Dabar kalbėsiu baltarusiškai. Привітання, сябры! З вами Мар'яна. Сёння у мяне рефлексія на наш візіт, на прыём з нагоды святкавання 250-годдзя Злучаных Штатаў Амерыкі, то бок дзень нараджэння гэтай краіны, які зладзіла амерыканская амбасада, якая знаходзіцца ў Вільнюсе. Гэта такая агульная амбасада ўсёй краіны Злучаных Штатаў для ўсёй Літвы, не то што беларускі нейкі аддзел. І, конечно, на гэтым канале Мар'яна Гру 3 вы можете паглядзець 2 папярэдніх відэа, якія я зрабіла у 2 частках з гэтага святкавання. Але я лічу гэта недастатковым, таму што мне захацелася таксама зрабіць рэфлексію. Я хочу нагадаць яшчэ раз, што такое рэфлексія, у ўсеагульным разуменні і як я разумею. То бок гэта мы рэфлексіруем пасля нейкай падзеі, альбо івэнта, дзе мы самі пабывалі, альбо самі арганізавалі, альбо якое-то здарэнне, сведкамі якога вы з'явіліся. Але калі здарэнне, вы яго не чакаеце, а вось менавіта калі якой-то івэнт, якое-то мерапрыемства, на якое вы былі запрошаны, напрыклад, і гэтак далей. То бок яна азначае, калі вас запрасілі, вы атрымалі запрашэнне, што вы чакалі, што вы думалі, як гэта будзе, потым як гэта было, і на будучыню, які вашы тады высновы, альбо рашэнні, альбо меркаванні на будучае. І кожны гэты пункт перад гэтым, цягам гэтага івэнта і пасля гэтага на будучыню, яны ўключаюць у сябе і пачуцці, і штосьці новае, што вы пабачылі, даведаліся, і што вы испытвалі, які пачуцці, я сказала, так? І таксама ваше стаўленне да тых альбо іншых фактаў, ваше меркаванне. І яшчэ, што бы я зрабіла на іх месцы, на месцы таго, хто арганізоўваў гэту падзею, што б я мог палепшыць, альбо выправіць, альбо калі вы самі былі арганізатарамі гэтага дня нараджэння, альбо гэтай канферэнцыі, альбо гэтага семінару, дзе вы думаеце, вы дапусцілі памылкі і гэтак далей. Усё. То бок гэта цалкам такі аналіз. Вось і я хочу падысці з такога ж пункту гледжання. Па-першае, я хочу сказаць, што мой муж Олег і я, мы ўжо 2 ці 3 разы ўжо прымалі ўдзел, напэўна, 2, вось так на вуліцы, ва дворіках гэтых, мы ўжо прымалі ўдзел у такіх рэсепшанах. То бок гэта была 248-я гадавіна Злучаных Штатаў, 249-я, і сёлета, у 2026 годзе, адбылася 250-я гадавіна існавання гэтай краіны. Гэта азначае, што 4 ліпеня 1776 года Злучаныя Штаты арганізаваліся, абразаваліся, аб'явілі незалежнасць, прынялі дэкларацыю аб незалежнасці і сталі асобнай незалежнай краінай, хаця да гэтага не былі звязаныя з Вялікай Брытаніяй.
не былі такімі свабоднымі і незалежнымі. Вось гэта самая галоўная падзея гэтага дня. Дзень незалежнасці, ён правільна называецца ў Злучаных Штатаў Амерыкі 4 ліпеня. І мы, канешне, застаем цудоўны момант, гэта 250-годдзе гэтай падзеі, гэтага дня нараджэння. Уявіце сабе, чвэрць міленіума, тысячагоддзя. Гэта неверагодна, таму што ні нашы дзеці, ні ўнукі, ні прапраўнукі не дажывуць да 500годдзя. Не, канешне, там хто-то дзесьці дажыве, але вось так вот пакуль што так у бліжэйшых унукі яшчэ не застануць. І мы 200годдзя не заставалі. Не, 200годдзя мы заставалі, 50 гадоў таму. Но мне было 17 год, заставалі 200годдзя, але не чвэрці, якія не любяць. 250, потым 500, потым 750 і 1000. Вось такое я маю на ўвазе. Перш за ўсё, я ўжо ў траўні пачала думаць, ці дашле амерыканская амбасада, напрыклад, запрашэнне асабіста мне. Таму што прынята ў них так, што запрашэнне дасылаецца па имейлу менавіта самому чалавеку, асобна. І калі яно прыходзіць, і калі я, напрыклад, не змагу пайсці, то я не маю права перадаць яго камусьці іншаму. Толькі альбо я іду, альбо я не іду, і запрашэнне менавіта мне. Мой муж атрымаў сваё запрашэнне, а я думала, напэўна, яго запросяць, а вось мяне не ведаю. І тыя гады запрашалі, але зараз думаю, такая падзея, можа, шмат людзей будзе, і я ўжо не буду уваходзіць у тую колькасць. І пачаўся чэрвень, і где-то на першым тыдні чэрвеня, яны дасылаюць запрашэнне Dear Miss Мар'яна Груздзіловіч. І яно падпісваецца асобна, не падпісваецца, а ад імя амбасадаркі гэтай амбасады. І пакуль усе гэтыя гады мы застаем міс Кара Макдональд. Яна запрашае асабіста. Напісана яе імя, не проста амбасада. Я была вельмі рада, што я атрымала гэтае запрашэнне. Спачатку хвалявалася, ці атрымаю, потым атрымала. Была рада, таму што мне вельмі хацелася, маі пачуцці перад падзеі былі, канешне, я хацела папрысутнічаць на такім юбілеі. Хто бы адмовіўся. І яны напісалі ў пачатку чэрвеня, што гэтая вечарына, гэты прыём адбудзецца ў апошні дзень чэрвеня, 30 чэрвеня, менавіта ў дзень нараджэння нашага ўнука Кастуся. Так саўпала. І гэта быў аўторак. Пачалі мы чакаць гэтага дня. Там было написано, дресс-код был упомянуты, и, конечно, просили ўсіх прийти только с маленькими торбочками, ничего не приносить, не прынята ніякіх ні букетаў кветак, ні падарункаў. Звычайна не пішуць, галоўнае, каб добрый настрой, і вы асабіста прысутнічалі самі. Больш нічога ад вас не патрэбна. І папрасілі мець маленькія торбачкі. Таму я сябе набыла такую ж самую, такую маленькую, прыгожую, і яшчэ яе упрыгожыла. Стала думаць, што ж я магу. Звычайна не любяць, калі ў колерах амерыканскага сцяга. Это, вось, вы можете бачыць, якія колеры. Гэта белый, чырвоны і цёмна-сіні, такі цёмна-сіний нават. Ось. І я стала думаць, што ж мне надзець у такіх колерах. Конечно, пажадана было б апрануць
кашулю, это платье, да, платье, кашулю, мне здаецца, не, подождите, я забыла, как по-беларуску, ну, платье. Але, ведаеце, я такі чалавек, такая жанчына асобная, я платье не люблю. І не нашу іх даўным-даўно. У меня ёсць, і ў Менску засталося некалькі плацяў. Адно, мне здаецца, сын перадаў. І тут я набыла, але у мяне порціцца настрой, сапсуецца, калі я толькі падумаю, што мне кудысьці ісці і трэба апранаць плацье, а там плацье, ну, абутак патрабуе, ну, а я ўжо не перанашу гэтага. І ввогуле мне, от, калі так казаць, плацье мне не ідуць. Ну, вот такая у меня фігура, такая моя асабістасць. Я больш люблю, ну, такие брючного пляну, джинсы, бруки, штаны и какие-то пиджачки, жакетики. И они правильно называются жаночие жакетики. Ну, вось, альбо такие какие-то блузочки легкие. Я поглядела на надвор'е, потым бліжэй туды абяцалася быць такая спякота. Ну, але там был цянёк, як вы можете побачыць у відэа. Ну, я подумала, у мінулым годзе там лежалі такія зорачкі на прыёме для гасцей, як сувеніры. Амерыканскія зорачкі з плотнага такого картона, ось белая, блакитная и червоная. На жаль, я зараз не взяла торбочку вам показать, но это есть у видео. И у меня они так и пролежали целый год, просто зорочки. Я подумала, так я придумаю, як их прикрепить до моей торбочки и продекорировать. Ну, вот это я придумала. Раз нельга ничего брать, не сувениры дарить, ничего. Вот я так придумала, что у меня будет таки флешмобчик мой. Так и атрымалася, так я и зрабіла. Яшчэ, конечно, я ведала гэты дворик палацу правителей у самым сэрцы Вільнюса на катэдральнай плошчы. Унутры там такі дворик. И я ведала, что там, ну, пакрыццё такое булыжнікавае. Ёсць там такія дорожкі, вроде праасфальцированы, але у асноўным трэба апрануць, это сказать, комфортный абутак. Потому что доўга стаять цалкам на ногах. И, конечно, я збіралася здымаць. Я ведала, что я буду с камерой, и тому мне трэба как-то ходить, стоять, рухаться и здымаць. Карацей, я ведала, что я буду працаваць на гэтым рэсепшене. Ну, я аказалася, што працавала не ўвесь час, все ж таки знаходзіла крыху такія моманты, калі я выключала камеру і крыху все-таки релакснулась, і патанчыла, і перекусила, попіла штосьці. Вось так атрымалася. Ну, і што тычыцца самого рэсепшена, да, самого святкавання. Вялікая чарга, каб павітаць амбасадарку, як звычайна, і не толькі амбасадарку, а і іншых супрацоўнікаў амерыканскай амбасады, які там становяцца. Гэта, конечно, аксіома, і гэта прыемны момант. І усе людзі, як правіла, становяцца ў чаргу, каб павітаць і павіншаваць іх. І мне было прыемна бачыць, што вот амбасадар... я вырашыла апрануць, і Олег таксама, мы кожны год апранаем нашы вышыванкі беларускія. Мы хацім паказаць гэтым, хто мы і адкуль мы, што мы з Беларусі. І, дарэчы, гэта спрацоўвае. Я памятаю, як яшчэ позамінулым годзе адразу толькі мы падышлі і нас сустракалі такое беларускага аддзялення амбасады, яны адразу выразілі захапленне і звярнулі ўвагу, што мы ў вышыванках. Вау, сказалі, як прыгожа.
І мы вырашылі не мяняць, асабліва я, таму што калі ў Алешкі светла-блакітная эта вышываначка, тэнісачка гэтая, а у мяне она белая і чырвоная, а это цёмна-сіні. І ў меня атрымоўвались колеры амерыканскага сцягу. Я забівала двух трусаў. І вось так вот мы прыйшлі, і калі яна нас пабачыла, она нават і, можа, і ўзгадала, што мы з Беларусі, нават і узнала нас. Ну, асабліва Олега, конечно. Я так, я не прэтэндую, я просто шчыра радуюся, што вось я там апынулася, атрымала запрашэнне і была там. Вот такія мои асноўныя пачуцці радасці. Ну, а потым я прыступіла да сваіх абавязкаў, камера-вумен, і пачала паўсюль хадзіць, здымаць, што мне спадабалася, як звычайна. Конечно, тент, там шмат ежы было, і людзі маглі, напоев шмат, і яны робяць все вельмі зручна, такімі маленькімі порцыямі, любыя такія, если пирожки, калі такі маленькія, калі гамбургерчик такой вот маленькі, вось такого вот диаметра, калі такой, чтобы вот узять и адразу у рот так положить и переживать. Можно брать некалькі розных альбо аднолькавых і перекусіць. Напоі они падносілі регулярна і самі, і ежу на падносіках, што мне вельмі падабаецца вось на такіх прыёмах, і гэты быў не выключэнне. Шмат абслугі, можа, я не прыгожа кажу абслуга, как сказаць, сервисных людзей, офіцыантаў, можам казаць, яны вельмі чётка і ладна працуюць звычайна. Адні прыносяць, другія прыходзяць, прыбіраюць, сачаць, где освободились якія бакалы, стаканы, талерачкі, можа, сурветачкі, і ўсё прыбіраюць. Вельмі добразычлівыя. Весь абслугоўваючы персонал, все вельмі добразычлівыя, все разумелі расійскую мову, і яны просто усміхаліся, былі вельмі добразычлівыя. Я іх так саромілася крыху, сціснялася здымаць так наўпрост. Где-то они мелькают, паглядзіць, як они там все ходзяць. Але вось там потым я падыходзіла, вельмі і машут, і вітают. Все было на вышэйшым узроўні. Это я кажу па арганізацыі. Потым мне падабаецца, што зноў былі месцы для таго, каб дзе сфотаграфавацца на памяць. Хочаш там, где амбасадарка стояла на фоне такого скайлайна в Нью-Йорк Сити, хочаш там были, при ўваходе адразу были літары, свеціліся USA, там была лічба 250, там был такой стендик, где можно было всякие приколоться, поздыматься, масочки, окулярчики, шляпки дядюшки Сэма. Потым стоял Кадиллак, вы можете поглядеть в моих видео. Мне понравилось. На сей раз можно было у ім посидеть, потому что вось у мінулым годзе я першая села, посидела, а потом я чула, что хозяева, гаспадары, сказали, не, калі ласка, не садитесь. У чырвоной, там такая чырвоный стоял. А зараз вось был такой не чырвоный. Потым были мотики, мотоциклы там так само можно было. Потом там фотографовали прикольные фотки. И мы сфотографовались и дали такую маленькую полосочку. И там было шмат выбора, у якім асяроддзі вы хотите, каб вы апынуліся там на фотке.
Я нічого не бачила, бо вони були маленькие, а Олежка 3 можна було вибрати. 3 кудись ткнув пальцем. У виніку ми потім побачили, можете побачити на фотах, де, оказывается, ми там опинулися. Ну, ось, я так сміялася, коли я зробила їх побольше, бо маленькі я так і не бачила, де ми там, що, і ніяк не можу розглядіти. А потім я спеціально так зробила, що вони стали великі, ось зараз ви їх можете бачити. І поглядите, які класні фото, і паўсюль мы розныя, по-рознаму і глядзім, все это вот искусственный, этот штучный интеллект уже з дапамогай яго не робяць выдатныя такія сюжэты. Малайцы, вельмі крэатыўна, мне это спадабалася. Я нават не чакала такого, потому что ў мінулым годзе адразу вылазіла просто одна фоточка, і яна нам дарылася там, аддавалася ў рукі. А тут вось так. Што яшчэ? Это такія пабочныя, мне вельмі спадабаліся. Але яшчэ скажу, мне вельмі спадабалася торжественная часть. Яна была не вельмі доўгай. Было ўсяго 3 прамовы. Амбасадарка сказала цудоўную прамову. І мне спадабалася, што яна вельмі жывенька, так, freedom. І с усмешкой сказала вельмі добрыя словы, у асноўным, конечно, пра паміж Злучанымі Штатамі і Літувай, але вось нам, мы з Алешкай адзначылі, і нам спадабалася, што яна узгадала нават тое, што за гэты год былі вызвалены наши палітвязні беларускія з дапамогай Злучаных Штатаў Амерыкі. Яна как бы это адзначыла гэты момант. Яшчэ я звярнула ўвагу, калі вось яна так сказала, она дала такую паузу, дарэчы, немножко так тормознула, паглядзіце яе прамову, как бы давая магчымасць на аплодисменты, на реакцию, что мы взорвемся тут просто плесками в долони и криками, что были вызволены палітвязні. Але, на жаль, хотя там были, присутнічали палітвязні беларускія вызваленыя за гэты год, таксама некаторыя палітычныя дзеячы, але ў адказ, на жаль, раздаліся вельмі жыдзенькія аплодисменты, то бок літоўцы, украінцы, можа, якія там прысутнічалі, самі амерыканцы, асабліва они не вельмі так віталі гэты факт, а мы, беларусы, таксама вельмі жыдзенька что-то там. Но Олежка, мы стояли поособку. Я со своей камеры уже ушла наперед. И я не могла плескать в долони, потому что я трымаю камеру. Олежка казаў, и он там ускрикнул, так, павітаў. Але я не чула особо. Вось гэта, ну, как бы мяне крыху здзіўляе и засмучвае. Усё ж таки, я лічу, трэба быць больш эмацыянальнымі у такія моманты і не саромецца за сябе, крикнуть, покричать, заплескать долони. Калі вы сидите, то устать и заплескать долони. У американцев так принято, калі им штосьці падабаецца, вы ведаеце, у Конгрессе, они увесь час на всіх прамовах, яны устаюць і плёскаюць далоні, калі ім штосьці падабаецца, калі яны штосьці вітаюць. Мы же вельмі стрыманыя. Ну тут мы все стаялі, нам не трэба ўставаць. Тады трэба было кампенсаваць крыкамі, плёскамі в далоні і гэтак далей. Ну вось, самі рабіце высновы, якія вы, беларусы, ось, якія... Я-то эмацыянальная, я не беларуская, і таму во мне кровь кипіць. Ну і
Далей выступіў яшчэ адзін чалавек з Злучаных Штатаў і з Сейма літоўскага. Усе прамовы былі па дзелу, добрыя, на ангельскай мове. Я іх все запісала, можаце іх паглядзець у маіх відэа. Потым, конечно, еще до гэтага пачалось з таго, што ўнеслі сцягі, потым выканаліся гімны. Дарэчы, я звярнула увагу, што перш быў выкананы літоўскі гімн, а потым амерыканскі. Это павага краіны, дзе знаходзіцца амбасада. Малайцы. Ну, і потым у канцы какая-то такая песня была торжественная. І скончылася торжественная частка, но яна не была доўгай, это добра. І потым прапанавалі хадзіць, камунікаваць, есці, гэтак далей. Ведаеце, ну я амаль гэтага не рабіла. Я як стала за сваім столікам, я такі столік знайшла наўпрост самы бліжэйшы да сцэны і прям па цэнтру. Там былі яшчэ так туды-сюды, а вот мой этот. І ведаеце, на сцэну, тое, што была сцэна, мне падабаецца, конечно, но бывае кожны год. На сей раз такие некие милитаристские, такие милитарные, как это сказать, военные какой-то музыки у такой форме. Ой, две дзяўчыны там и хлопцы. Это такие профессионалы. Як яны пачалі граць гэту амерыканскую музыку, розныя песні, галасы выдатныя. Як яны валодаюць музычнымі гэтымі інструментамі, гітарамі там, і такімі духавымі. Просто я не могу, у меня ноги идут в пляс, я не могу стоять, я не могу оторваться, и не могу ходить и есці штосьці. Для мяне это як канцэрт. Я не могу идти под шатёры и кудысьці туды, піць, есці, з кем-то размаўляць. Я павінна слухаць. І не могла запісаць усе, але і па маім відэа чуць, якія цудоўныя песні яны спявалі. Я, конечно, сходила худенько, взяла себе белого вина, а потом мне поднесли тут эти закусочки, ну, Олежка, дякую ему, он так само поднес мне там потом и червоное вино, а я стояла на одном месте. Яшчэ есть одна причина, чему я не хожу, тому что я не познаю людей, я не бачу твараў людей, и нават калі я і хацела бы, ну, напрыклад, кагосьці павітаць или кагосьці просто пабачыць, хто там прысутнічае, пабачыць, хто прысутнічае з гэтых таких великих беларускіх палітыкаў у беру двухкощі, дзечаў. Я толькі аднаго вот стаял побач, там два былі літоўцы, і побач стаял такі маленькі. Я ў апошні момант я з імі размаўляла і не бачыла, што побач стаіць той, супраць якога я у тым ліку выступаю. І я просто его не заўважыла, і ў апошні момант, калі ўжо адыходзіла ад них, я глянула і думаю, гэта ён ці не ён, я дакладна не бачу. І потым падышла к свайму століку, і там людзі, якія стаялі, я ў них спытала: так это что, это вот этот вот там, что ли? И прозвище его назвала. Они мне кажут, так. Блин, калі б я таки ведала, может, что б и сказала там ему пару ласковых слов. Добро, что меня лёс вот со своим зроком меня как бы обороняя от таких вось. Потому что я человек эмоційный, і калі б я апынулася так побач, я б абавязкова сказанула штосьці гэтаму дзечу у тым ліку.
Так што потым ад Олега я даведалася, што там прысутнічаў і тот, і тот, і тот, і тот, каго ён бачыў. І кажа, они там вот бліжэй к ежы, там дзесьці. Ну і добра, а я туды не хадзіла. З майго відэа можете пабачыць у другой частцы, уже бліжэй да канцу, я, ну не зусім да канцу, но другой палове. Я прайшлася пад шатром, калі там ужо все насыціліся і так асвабадзілася, там было менш людзей, але там уже стаял торт, Олежка приносил вот так кусочек, мы постеснялись, мы думаем, маленький кусочек на двоих, так прочастовались, а потом я побачила, этих тортов было 2 ці 3, вот это из американского стяга, и он был наполову не тронутый, только полова его была разрезанная и людьми съеденная, так что можно было нават и с собой попросить, может, взять. Яны там з задавальненнем аддаюць сабойкі, take-aways. Яны нічога не лічаць, што это ай-яй-яй, як пазорна, яшчэ з сабой. Но куды ім дзеваць? Они как бы сами, может, так не прапануюць, или калі попросить, не упакуют и дадут, и все, и нам дали ось там такую какую-то ежу. Это Олежка там попросил. Так что нічога гэтым зазорнага, ганебнага няма. Вось, і мяне мой зрок выратоўвае, і я ведаю вот эту свою асобнасць, таму я асобы не хожу, таму што можа які добры чалавек, і я его не павітаю, таму што не пабачу, не пазнаю, а ён можа пакрыўдзіцца, вось якая надменная, якая пайшла і не паздаровкалася. Я яшчэ раз хочу сказаць, я не бачу твараў, сябры, і магу прайсці міма, калі сам чалавек не падойдзе, не павітае, не прызнаецца блізка, я не пабачу твар пры добрым святле. Вось. А людзей, якіх я менш ведаю, але сустракалася раней, я не запамінаю твары, і зноў я их не познаю, что я ўжо камунікавала з гэтым чалавекам, і я его павінна ведаць, але для мяне я его буду бачыць нават і блізка твар, як у першы раз, упершыню. Мне вельмі гэта засмучвае, прымушае мяне, как это сказаць, саромецца, і таму я лепш ввогуле нікуды не хожу, сижу себе тихенько, альбо там стояла, но не тихенько. И особенно хочу сказать про гэтых музыкаў. Я у такім восторге. Потым вы можете бачыць з майго відэа, што я да іх падыходзіла. І, конечно, як-то мне было цяжка штосьці казаць на ангельскай мове. Как-то привыкаю до беларускай, до расійскай у сваім жыцці. Так, наогул, особо не карыстаюся ангельскай мовай. І ўжо заўважаю, што да, так, пачынаю яе как бы падзабываць. Ну, што ж, я не саромлюся гэтага. Мы не абавязаны ведаць замежную мову. Мяне здзіўляе, калі людзі, какие-то там блогеры, палітыкі, такія, людзі, якія, я упэўнена, што яны нават не з'яўляюцца настаўнікамі, ніколі не былі настаўнікамі якой-то замежнай мовы, але яны бяруць на сябе такую смеласць, кажуць, я свабодна валодаю некалькімі мовамі, і пачынаюць пералічваць. Французская, нямецкая, ангельская, польская,
і яшчэ какая-нибудь італьянская. Ну, ведаеце, якось якраз як настаўніца ангельскай мовы, какой-то замежнай мовы, могу вам, ну а хотя у меня написано, что я наставница английской и немецкой мовы. Другая у меня замежная мова, это немецкая, пасля ін'язу. Але я ніколі з ёй не працавала, ніколі її не выкладала. І я вогуле маю толькі маленькое sehr wenig такое представленне і штосьці памятаю з нямецкай мовы. Со слоўнікам крыху смогла бы штосьці прачытаць, перакласці, могу прачытаць, ведаю, памятаю правілы чытання этих всех там літарасачытанняў. Але каб штосьці размаўляць, беседаваць, і тым больш сказаць, што я свабодна валодаю некалькімі замежнымі мовамі, у тым ліку і ангельскай мовай, якую выкладала. Але ведаеце, у нас как бы большасць настаўнікаў замежных моваў, асабліва ў сярэдняй адукацыі, яны самі не так вельмі добра ведаюць тую мову, якую выкладаюць, таму што ну, а дзе яны яе яшчэ выкарыстоўваюць, дзе яны так камунікуюць? Самі, напрыклад, калі ездзіць вельмі зрэдку кудысьці ў страну выкладаемай мовы, а чым яны валодаюць у асноўным? Тым матэрыялам, які выкладаюць, які паўтараюць з года ў год штосьці, і інструкцыі, тлумачэнне, там, патлумачыць правіла якоеś. Вот на гэтым это абмежаваная такая прамова на замежнай мове. А вось так, чтобы свабодна валодаць, это вялікая смеласць сказаць. А я зараз на пенсіі, я зараз не працую, абажаю ангельскую мову, амерыканскія варыянты, брытанскі, British English, American English. Абажаю слухаць, калі яны пяюць, калі яны кажуць штосьці. Но самой, да, ўжо не так лёгка. Але я гэтага не саромлюся, і я шчыра гэта кажу і прызнаю. Так складваецца, нічого ў гэтым такога няма, страшнага. І была рада ім штосьці яшчэ сказаць. Але мне спадабалася, калі ім штосьці пра дэмакратыю там вцірала гэтым музыкам. Яны ўсе ківалі, глядзіце, яны ўсе былі згодны. Так. Я ім зычыла захоўваць дэмакратыю ў іх краіне і заставацца прыкладам нумар 1 у свеце, прыкладам сапраўднай дэмакратыі, якой яны заўсёды з'яўляліся. Як я ім казала, нягледзячы на розныя падзеі, якія зараз адбываюцца. Они такія ківалі, конечно. Конечно, ніколі не будуць пераходзіць на палітычныя пытанні альбо размовы. На такіх мерапрыемствах я маю на ўвазе. Я вельмі рада была з імі паразмаўляць, іх паслухаць. І яны шчыра сказалі, так, мы бачым вас, як вы і падхлопваеце, падтанцоўваеце. І іх кіраўнік падышоў, і я это не смогла зняць, я не чакала. Я смотрю, на меня ідзе амерыканец в пятнистой форме. Думаю, что я такое уже зрабіла? Можа, нельга здымаць ці што? А он падыходзіць, говорит, thank you so much for your, что вы нас слушаете, что вы нас подпеваете. Говорит, классно. Я вот гэты самый счастливый момент был. І яшчэ хочу сказаць, што мне вельмі спадабалася атмасфера. Я там некалькі разоў кажу. Все люди, калі ўжо подпили, подъели, такой шум, такой гул стоял. Жанчыны, дзяўчыны, такие все прыгожие, в всяких этих платьях, такие релаксационные, осмелели, коммуниковали, фотографовались, переходили. И такой вот дух свободы, такой
свободный дух. Это вам не дух Анкоріджа якога-нибудь. Так прыемна было глядзець, ну, і там адчуваць сябе. Да, пролетели 2 верталёты падчас прамовы амбасадаркі. Это было запланавана. І я паспела іх поймаць, глядзіць у маім першым частке. Вот я адчувала сябе абсалютна шчаслівай. Мне так падабаецца. І, дарэчы, хочу сказаць, нават калі Олег кудысьці ададзёт, з кімсьці камунікуе, я адна, я абсалютна, мне ніхто не патрэбны. Я адчуваю сябе абсалютна шчаслівай адной, тым больш я не адна, а я слухаю такую цудоўную амерыканскую музыку, цудоўныя галасы, прафесіяналы. Просто супер. Да, он такой фотограф был. Мы с ним потанцевали, поглядите. Олежка нас крыху заснял. Такие веселые. Такі веселый, он их сам фотографовал так само. И когда мы с Олежкой уже селфи записывали в конце, он там шел мимо, побачил и вернулся и помахал. Поглядите. И вот самое еще прикольное мне сподобалось, когда уже как бы некоторые гости уже и разошлись, уже почало вечереть. А они все играют, такі канцэрт атрымаўся. Я побывала на цудоўным канцэрце амерыканскіх суперпрафесіянальных музыкаў мілітарысцкага толку. Вообще супер. За бесплатно. И в Америку не трэба ляцець было. Ну вось, и они заиграли якую-то мелодию, и я гляжу, я ж не бачу, амбасадарка была ў цёмна-сінім таком платье, ну, почти до пола, вось амаль. И она, значит, в смысле, я ее так бачу, не бачу, я вообще не сочила за ёй. А Олежка мне кажет, так это же амбасадарка вышла, я гляжу. И она, еще когда мужчина, и одна женщина, они у трех. Говорит, они вышли, идут, пошли танцевать. Я концентрую свой взор, гляжу, точно, докладно. И она в таких белых кроссовках, темно-синем платье, прыгает и танцует просто вообще под эту музычку. И они все трех. И я давай сдымать. Сябры, гэта, карацей, гэта была паей усяго вечера. Значит, эти музыки почали играть такую классную, ну, как бы, как рок-н-ролльную музыку. И они так долго играли, и там этот гитарист и так играл, и вот так играл на гитаре над головой. Глядите, значит, я сейчас расскажу. И Олежка пошел танцевать, и яшчэ долучились люди, и амбассадарка, все так танцевали, это просто некий цуд. Я, конечно, пошла сдымать. Я с задовольнением сама попрыгала, але я працую. И все это засняла гэты апошні апогеісты танец американский. Это просто некий цуд. Як грали музыки, як яны классно грали, и как все танцевали, но не все, шмат кто стоял, глядел. Вот гэты кавалак, гэты танец я
вырашыла не публікаваць да тых частак першай і другой, а я вырашыла долучить его, показать его и прикрепить вот до гэтай рефлексии. Так что тыя люди, кто досмотрит мою рефлексию, доглядел мою рефлексию до конца, у іх будзе ось бонус. Яны могуць паглядзець гэтай апошняй танец, пасля которого уже мы там записали концовочку, это уже у другой частцы, и як было положено, отзначено в программе, мы сышлі. Так что вось такое мерапрыемства мы наведали с Олегом, с мужем, и гэта было вельмі клясна, цудоўна. Конечно, адчувалася великолепная, выдатная организация. Все слаженно працавалі, хто над гэтым. Все было продумано, все было найвышэйшай якасці і выдатна зроблена. І малайцы американская амбасада, малайчына миссис Кара Макдональд, амбасадарка, вот падчас працы якой у амбасадзе ладзяцца такія прыёмы, і тым больш мы как бы вось застукалі такой юбілей, як 250-годдзе Злучаных Штатаў. Я безумна шчаслівая, што пабывала там, і не ўпэўнена, што на наступны год, цяпер не ведаю, ось калі аб будучыні казаць в канцы моей рефлексии, что ж на будучыню? На будучы год будзе 251 дзень нараджэння Злучаных Штатаў. Ну, судя по тому, что они отзначали 48-49, то і на наступны год, магчыма, будзе таксама прыём. І я не ведаю, на жаль, так у амбасадах прынята, што усе амбасадары маюць абмежаваны тэрмін сваёй працы ў любой краіне. Звычайна гэта 2-3, ад сілы 4 года. 2-3 года і амбасадароў мяняюць, прысылаецца іншы. Ось мы ўжо 3 гады застаем миссис Кара Макдональд. Я не ведаю, не ўпэўнена, ці будзе яна на наступны год таксама амбасадаркай. Можа зменіцца, а калі нават і так, калі яна застанецца, хутчэй за ўсё будзе яшчэ рэсепшн. Ну, атрымаю ли я запрашэнне, я не ведаю. А калі яе зменяць, будзе новы хтосьці амбасадар, мужчына альбо жанчына, невядома, ці будуць ладзіцца такія рэсепшны. Может быть, гэта традыцыя захаваецца. Але калі новы амбасадар, я, наколькі ведаю, складаюцца новыя спісы людзей, якія пападаюць у гэты рэестр амерыканскай амбасады, куды могуць запрасіць гэтых людзей на розныя мерапрыемствы, івенты і рэсепшны. Дарэчы, мы потым ужо на наступны дзень мы даведаліся, што на гэтае святкаванне 250-годдзя было запрошана, разослана 1000 запрашэнняў. 1000. І сказалі, а прыйшло 800. 800 чалавек было ў тым дворыку. Уяўляеце сабе? І сапраўды, людзей было шмат. Такі гул стаяў. І ўсім хапіла і ежы, і напоев, і настроя, і музыкі. І, конечно, сябры, все ж таки Злучаныя Штаты доказывают, что гэта самая богатая все ж таки краіна, самая, ну, как это сказать, powerful и могущественная, и, ну, так, фінансава богатая краіна, якая можа дазволіць сабе зладзіць вось такі грандіозны прыём, грандіознае святкаванне, на якім я мела шчасце пабываць.
дзякуючы у тым ліку і свайму мужу, свайму папусіку Олегу. Так што хаця бы, ведаеце, ну, вось маі, вы, сябры, гледачы, сваякі, можа, якія глядзяць унутры краіны, альбо тут з дыяспары, не ўсе маглі там папрысутнічаць і мелі такую магчымасць. Ну так паглядзіце відэа, паглядзіце. На жаль, з-за гэтай музыкі, вельмі важны момант. Мне YouTube дасылае пасля такіх вось відэа, звярніце ўвагу, там вельмі мала праглядаў. Пішуць, што відэа абмежаванае у некаторых краінах, і з-за аўтарскіх прав гэтай музыкі, я не ведаю, хто там такія правы заяўляе, они ж жывую музыку ігралі. Вось, але какие-то поступают им чамусьці какие-то как-то дисклеймеры какие-то, і яны пішуць, што відэа, ну как бы цалкам не заблокавана, то бок яно бачнае на канале, але яно бачна не ва ўсіх краінах, і я не ўпэўнена, ці можаце вы бачыць, але тыя, хто могуць, абавязкова паглядзіце, нібы вы пабываеце на такім прыёме, на такім канцэрце амерыканскай цудоўнай такой класічнай музыкі. Я вельмі люблю іх стайл, American style music, такой і рок-н-ролл, і джазовый, где подхлопывать надо не на раз, три, раз, два, три, четыре. Это совковые хлопки. Раз, два, три, четыре. Ой, расцветали яблони и груши. Да. Раз, два, три, четыре. Это вот совковые хлопки и наши славянские такие хлопки. И хлопать так. American style music, джазовый, они хлопают не на раз, три, а на два и четыре. Как бы из-за такта. Раз, три, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. То есть по-американски надо было бы подхлопать так. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы. Вот как надо. А еще раз для поравнания. Расцветали яблони и груши. Расцветали яблони и... Даже эта Катюша звучит, уже гучится, уже так это классненько. Ось American Style, хлопки и вся музыка построена на вот таких вот. И, соответственно, и рухання вот такие джазово, ось, рок-н-ролльные такие. Ось, I like that very much. Вот, и просто я накупалась в этой музыке. И на сей раз у меня никакой критики для американской амбассады, для их организаторов, ніякай критики у меня не может быть, тому что ўсё было организовано выдатно, акрамя шчасця и свободы, и такой велізарнай атмасферы я не памятаю ніякіх пачуццяў і вялікай падзякі за тое, што я атрымала запрашэнне. Вось такія мои пачуцці. Был только один маленький, ну это нават можна не узгадывать, але я узгадаю. Просто знайшліся там такія людзі, якія паспрабавалі крыху мною пакіраваць, пакамандаваць и поуказывать мне, где как бы стоять, что сдымать, где что публиковать. Там публиковать, там не сдымать, там не это, и так далее. И вогуле, как бы, так нельга рабіць. Нельга рабіць. Калі тыя людзі, можа, паглядзяць, хай ведаюць, па-першае, мной асабіста так нельга са мной камунікаваць.
Ну-ка сюда. Па-першае, я старэйшая тых людзей па ўзросце, нават за гэтага. Па-другое, я жанчына. Ну, нельга так. Па-трэцяе, чыста па-чалавечы, са мной нельга. Как бы вот так покомандовать, так, сюда, туда, так, пошли, туда, сюда, здесь не надо, то, так, не гэтак. Но гэта, нет, так і вогуле, не толькі са мной асабіста, но ось я, напрыклад, мне палец у рот не кладзі, я ведаю, што я вельмі эмацыянальная, вельмі такая прынцыповая, будзем казаць, але я ніколі не дазваляю сабе у такіх сітуацыях на вечарыне какой-то кіраваць другімі людзьмі, указваць ім, дзе стаяць, куды ісці, што рабіць, і як здымаць, што здымаць, і дзе, і што паказваць і публікаваць, а дзе не. Я яшчэ раз хочу сказаць, таму я там выказваюся ў другой палове, я вырезала і толькі свой адказ я пакінула. Значыць так, што гэта я буду вырашаць, мои каналы, мои відэа, я аўтар, я ні на каго не працую, ні на какое СМИ, чтобы мне кто-то кіравал и командовал, тут вырежи, тут здымай, тут не здымай, и тут публикуй, тут не публикуй. Значит, я буду вырашаць, и сама четко ведаю, и поверьте, я, конечно, чищу свои видео, и некоторые моменты я, конечно, не показываю, ну, буду так казаць, купірую, выразаю, і вы бачыце той прадукт, які вы бачыце на маіх каналах. І так у любым відэа, у любым, тому что могут быть и оговорки, и не какие-то моменты лишние, ненужные. Ось так что ось так. Это был такой один такі негативний моментик. Але я абстрагировалась. Я мысленно послала таких людей вслед за кораблем «Москва». Я просто... А внешне я усмехаюсь или промолчала. И протягивала мець асалоду ад такого цудоўнага мерапрыемства. Яшчэ раз вельмі удзячная амерыканскай амбасадзе за запрашэнне і асабіста місіс Карі Макдональд. Дзякуй вялікі. Thank you so much for your invitation. І яшчэ раз мои віншаванні ўсёй краіне, Злучаным Штатам Амерыкі з такім велізарным днём нараджэння. А я вас пакідаю і паглядзіце апошні класны танец і не здзіўляйцесь таму, што, напрыклад, я хахачу во весь голас. Так, я такая, калі мне весела, я адкрыты, шчыры чалавек, і калі мне смешна, я не саромлюся хахатаць во весь свой голас, калі весела і мне смешна. Ну і до новых сустрэч. Вялікі дзякуй, што праслухалі. Глядзіце танец і до наступных сустрэч. З вами была Маріанна. Сую міс Буво Маріанна. Iki pasimatyma. А ты что? Сябры, амбасадарка пошла танчить. Я дочекалася нарешті.
Опошний танец.
живопись. Они что-то, подключают, глядите. Hey, you don't have to go home, but you can't stay here. Thank you very much. Браво! Браво! Такие смешные, такие смешные. Эти протримались. Папуся, я тебя віншую. Протримався. Папа, ну. Что? He is the winner? The winner? Папуся, the winner! Папуся is the winner! Глядите, они его сами запросили. These were on the ground. They fell. These are. Yeah, that's fire. Watch out. I can't see very well, but I believe it. Is it fine? Yes. Thank you so much. Глядите, какие. Thank you so much. Папуся, тебя куда-то запрошают? Куда? А куда его? Where? In the middle. Oh, in the middle. Ребята, я ржу не могу. Thank you so much. Thank you so much. Ой, не могу. Ой, бля. He's 67 and a half. And come on. Thank you so much for your atmosphere. Oh my God, I like it so much. You Many best wishes to you and your family. Yeah, thank you. You charge us for the whole year, for the next year. 251. 251! Let's meet. Yeah! We will not wait until 250, 260 or 270 and 500 and something like that. Yeah. Next year, right? Oh yeah. Now let us meet. Lithuania and USA. Yeah. Boy, and your band is so nice. I love so it. nice. I love them. I love they are brilliant. They are wow. Tell them big thanks from the guests. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Once again. Thank you so much. Thank you so much. You were brilliant. I told you already, but the atmosphere is like this. Will you be here next year? Probably not. Huh? I don't think so. Okay. Okay. Thank you so much for your atmosphere, for your brilliant music. Thank you. Yeah. Bye bye.